Дзе пасяліў ты нас, Божа, якую зямлю ты аддаў нам? Балоцістая, камяністая, але такая спакуслівая для суседзяў. Працягвае да нас лапу рэч паспалітая, стараецца адшчыкнуць для сябе Масковія. Пруць з поўначы крыжакі, крывавым лязом уразаюцца атрады манголаў. На калматых коніках вывозяць скарбы і паланянак крымчакі. І сціскаецца ад удараў мая краіна, зямля паміж суровай поўначчу і драпежным поўднем, паміж сквапным захадам і смутным усходам. А я ж, вялікі князь і ўладар тутэйшы, хачу спакою. Дом з высокімі і моцнымі сценамі, куды можна вяртацца з палявання ці бітвы. А калі ўжо ваяваць, то сам хачу захопліваць землі і паланянак і прыводзіць іх у сваю крэпасць. Мусіць, так думаў Гедымін, вялікі князь літоўскі, пачынаючы будаўніцтва шэрагу крэпасцей, што выстраіліся ў суцэльную лінію ад літоўскага Таракая да беларускага Навагрудка. Ліда, Крэва, Лоск, Гальшаны, Мядзінінкай. Крэўскі замак-крэпасць здабытак трох народаў: беларускага, літоўскага, польскага. Менавіта тут, у 1365 годзе, была заключана унія паміж Літвою і Рэччу Паспалітай. Шлюб літоўскага князя Ягайлы з маладзенькай Ядвігай прынёс яму пасля польскую карону. У гісторыю унія ўвайшла пад назвай Крэўскай, па імені старадаўняга паселішча крывічоў, прашчураў цяперашніх беларусаў. Цягнуліся гады, мільгалі стагоддзі, разбураліся тоўстыя муры сівых крэпасцей і адыходзілі ў гісторыю іх гаспадары. А на змену з'яўляліся новыя беларусы, асветнікі Кірыла Тураўскі і Мікола Гусоўскі, Сымон Будны і Францыск Скарына. І магнаты, радзівілы, сапегі, храптовічы. І зноў узводзіліся замкі. Толькі не панурыя крэпасці, а раскошныя палацы з каланадамі, вежамі, аркадамі, высокімі і светлымі вокнамі. І мясціны для іх выбіраліся незручныя для абароны, а прыгожыя сярод узгоркаў, азёраў, лясоў. На высокім пагорку, непадалёк ад Белавежскай пушчы, у пачатку 16 стагоддзя быў пабудаваны комплекс палацаў у Ружанах. Праз стагоддзя ён быў разбураны войскам канфедэратаў, пасля яшчэ раз у час паўночнай вайны. Трэба адзначыць, што крэпасці выстройваліся па восі поўнач-поўдзень, а палацы ўтварылі прыкметную лінію з захаду на ўсход. Таму зусім побач з Ружанамі, толькі на 3 стагоддзі пазней быў узведзены палац у мястэчку Косава. Праўда, само паселішча ўпамінаецца яшчэ ў 15 веку як падарунак вялікага князя літоўскага Александра свайму маршалку Храптовічу. Косаўскі палац будаваў архітэктар Яшчолд,
пры ўдзеле італьянца Марконі. Здалёк можна ўбачыць вежы Мірскага замку. Пабудаваны ў пачатку 16 стагоддзя, ён часта мяняў гаспадароў. Належаў Ільінічам і Радзівілам, Вітгенштэйнам і Святаполк Мірскім. Зараз тут гаспадары рэстаўратары. І нарэшце Нясвіж. Найвялікшая каштоўнасць беларускай даўніны была і рэзідэнцыя князёў Радзівілаў. Заснаваны замак князем па мянушцы Сіротка. І ў розны час прыклалі да яго свае рукі і талент беларускія архітэктары Ждановіч і Фларыяновіч, і італьянскія Бернардоні, Педэцці, Спампані. Палац, пабудаваны ля ракі, ператвораны ў сістэму штучных азёр і сажалак. Вакол прыгожыя сады і паркі. Такімі шэдэўрамі упрыгожылі сваю зямлю беларусы мінулых стагоддзяў.